Матчу усіх завзятерів футбола, гульцов і суддів. Офіційний партнер НФК Крумкачи – міжнародний бренд «Престижия». Широкий выбор электроники для дома, бизнеса и эдукации. Официальный партнер НФК Крумкачи – компания «Каньон». Стильные и модные аксессуары для мобильных прилад. Официальный партнер НФК Крумкачи – компания «Фомар». Продаж и ремонт будовничей техники. Официальный партнер НФК Крумкачи – компания «Биалкап Страх». Страховые наемности, здоровья, подорожью, транспорту и отказности. Проставляем склады команд. Футбольный клуб «Волна». Улец номер 12 Станислав Литько, Брамник. Улец номер 2 Алексей Воловик. Улец номер 4 Артем Татарович. Улец номер 9 Искандар Зарабеков. Номер 11 Денис Ковалевич. Номер 12 Сергей Водянович. Номер 15 Виталий Кибук. Номер 19 Антон Дямков. Номер 27 Дмитрий Мулькевич. Номер 28 Павел Баскаков. Номер 77 Максим Рычиха. Главный тренер команды Вадим Александрович Беленко. НФК Крумкачи. Улец номер 1 Иван Санько, Брамник. Номер 7 Филипп Рудик. Номер 8 Михаил Колядка. Номер 13 Дмитрий Лебедев. Номер 15 Андрей Альшаник. Номер 18 Виталий Лехтин. Номер 20 Роман Гаев. Номер 30 Сергей Лунько. Номер 33 Сергей Козека. Номер 54 Дмитрий Жданок. Номер 98 Александр Яцкевич. Главный тренер команды Сергей Казимирович Кузьминич. Проставляем судейскую бригаду. Главный судья Ольга Терешко. Первый помощник судьи Денис Емельянщиков. Другой помощник судьи Антон Полуянов. Четвертый судья Виталий Полторжицкий. Инспектор Аркадий Абелевский. Шчыра вітаю аматараў футболу і віншую са свежасцю ўражванняў не толькі ад надвор'я пасля колькі дзённай спёкі, але і новай сустрэчы з крумкачамі падчас афіцыйнага матчу праз 2 тыдні. Свежасць гэтая перш за ўсё ў тым, што нястомны вынаходнік і рацыяналізатар, галоўны трэнер Крумкі Сергей Кузьмініч абяцаўся паспрабаваць згуляць сёння па-новаму, скарыстаць невыкарыстаныя і неўжываныя раней у гэтым чэмпіянаце схемы. Ну, паглядзім, як будзе разгортвацца гэты матч, он толькі пачаўся. Частку з гэтых новых схемаў Сергей Кузьмініч апрабаваў у мінулы уікенд падчас таварыскага двубою супраць Мар'янагорскай Вікторыі. Крумкачы сваім матчам ізноў адкрываюць гэты тур. Цяпер ён 8-й па ліку у Макслайн першай ліга чэмпіянату Беларусі. У суперніках ніжнія суседзі па турнірнай табліцы футбалісты пінскай «Волны». Стартавы склад нашых гасцей клубу «Волна» Пінск, які ў мінулым туры свой матч прагуляў, зазнаўшы хатнюю паразу ад гомельскага «Лакаматыву» 2-3. Матч, у якім пінчукі ні разу не былі наперадзе. Склад у нашай гасцей сённяшніх, колеры якіх звычайна бела-блакітныя, бела-сінія, але сёння яны выступаюць у чырвонай форме, такі. У браме у параўнанні з мінулым матчам замена. Замест расійскага легіянера Романа Клюкіна выйшаў гуляць Станіслаў Ляцко, малады 19-гадовы футбаліст. У абароне сёння Алексей Воловик под другим номером, под 4-м Артем Татаревич, ён капітан команды.
І яшчэ адзін абаронца намінальны Сергей Вадзянович, 13 нумар у «Волны». У паўабароне сёння гуляюць расійскі легіянер Іскандар Зарабек, он такі атакоўны паўабаронца, таму можа гуляць і на пазіцыі нападніка. 11 нумар Денис Ковалевич, 77 Максим Грачыха. І ведаеце, тры намінальных нападнікі сёння у «Волны». Гэта Віталь Кібук, 15 нумар, Антон Дзямкоў, 19 нумар і Дмітрий Мулькевич, нумар 27. Галоўны трэнер каманды Вадзім Беленка. Гаспадары поля футбольны клуб Крумкачы. Тут адбыліся дзве замены ў параўнанні з мінулым матчам у Гомлі, калі Крумка саступіла ў Гомлі рэчаскаму спадарожніку з лікам 1-2. У браме замест Валера Фамічова з'явіўся малады Іван Санько. Ну, я так лічу, што часта любіць паўтараць Сергей Кузьмініч, гэта дзеля ліміту на маладых гульцоў. Івану Санько 21 год. Далей у абароне намінальны Роман Гайо, но яму дапамагаюць звычайна і капітан Михаил Калятка, і Андрей Альшанік апускаецца па фланзе. Паглядзім, як будзе сёння. Па абаронцы Філіп Рудзік, другі ягоны матч у гэтым сезоне са старту. 7 нумар у Філіпа Рудзіка, 8 у Михаила Каляткі, 13 у Дмітрия Лебедева, 15 у Андрэя Альшаніка і 18 Віталій Ліхцін, а таксама Сергей Казека, 33 і Дмітрий Жданок, 54. Жданок таксама не гуляў у мінулым матчы. У нападзенні два футболісты: Сергей Лынько, 30 і Александр Яцкевич, 98. Сёння Яцкевич другі раз запар капітан каманды Крумкачы. Галоўны трэнер клуба, я сказаў, Сергей Кузьмініч. Ну і судейскую брыгаду зараз прадстаўлю вам. У полі арбітр сёння у нас самая прыгажосць. Маладзечанскі суддзя выше! Здорово, ты! Двигаться! Ну, тут гульня зноў у цэнтры поля. Можна сказаць, што сённяшні матч у якасці галоўнага арбітру абслугоўвае, выкарыстаю распаўсюджаную фразу, эфектоўная блондинка, прадстаўніца прыгожага сваёй футбольнай гісторыяй ад кіравання горадам у якасці старшыні гарвыканкама Геннадзя Карпенкі горада Маладзечна, Вольга Цярэшка. Узрост гэтай прыгажуні беларусачкі называць не буду, скажу толькі, што хутка, праз 1,5 месяца, ёй споўніцца яна значыць свой юбілей. Пра іншы юбілей сказаць магу. Сёлета галоўны арбітр гэтага матчу Вольга Цярэшка адзначыць 5-годдзе, як сталася рэферы ФІФА. І хоць Вольга прызнавалася ў інтэрв'ю, што найбольш камфортна ёй адчуваецца ў брыгадзе з першым асістэнтам Аленаю Карась, са Смалявічу Алёнаю Карась, можа быць, больш правільна. Але ёй вызначыла федэрацыя працаваць у гэтым двубоі выключна з мужчынамі. Першы дапаможца на лініі Дзяніс Емельянчыкаў з Гомля, другі асістэнт рэферы Антон Пал'янаў з Мазыра. Абодва, дарэчы, працавалі тут зусім нядаўна, 2 туры таму, калі Крумкачы перамаглі дзяржынскі Арсенал 2-0. І чацвёрты арбітр Яўген Палтаржыцкі з Чэрвеня, інспектор матчу альбо дэлегат АБФФ, гарадзенец Аркадзь Абялеўскі. Так, всех видим! Давление! Здорово! Пакуль не скажу, што ў кагосьці ёсць перавага. Галоўны трэнер Вадзім Беленка, галоўны трэнер нашых гасцей. Вы чуеце, магчыма, у нашы мікрафоны, што просяць аказваць ціск на суперніка ўжо на іх палове поля, ўжо каля штрафной пляцоўкі. І Лебедзеў зараз аддае налева на Альшаніка. Андрэй памыляецца, там было становішча па-за гульнёю. Гэтай перадача ўсё роўна не прайшла б. Галоўны арбітр сённяшняга матча, дзяўчына спартовая, займалася лёгкай атлетыкай, плаваннем, велатрэкам, тэнісам вялікім і настольным. А ў футбол прыйшла ў 6 класе і ўжо ў 10 дэбютавала ў найвышэйшай лізе жаночага чэмпіянату Беларусі за Маладзечна. А пазней нават згуляла ў лізе чэмпіёнаў за Віцебскі СКА універсітэт, затым была моладзевая нацыянальная жаночая зборная і закончыла
актыўную футбольную практыку таксама рана ў 19 год з-за траўмы меніску і пашкоджання звязак. Наступным быў віцебскі педуніверсітэт, то бок Вольга ў футболе чалавек далёка не выпадкова атрымлівае другую адукацыю вышэйшую з вялікім досведам, хоць і з нялёгкім, як для дзяўчыны ў гэтай прафесіі шляхам. Зноў Альшанік па левым фланзе. Роман Гаев злева, у сярэдзіне абароны Сергей Казека зараз. Яцкевич да мяча не дацягнуўся, але зараз усё ж ён атрымаў гэты мяч у ногі. Лебедзев атрымлівае і прабівае, правда, наўпрост у галкіпера Валны Станіслава Ляцко. А Лебедзев мог прабіць і больш трапна, альбо ў які кут, альбо нізам. Пазіцыя была выдатная і ніхто не перашкаджаў. Да, не зразумелі аднаго Дмітрий Лебедзев і Філіп Рудзік. Сергей Казека перайшоў на правы фланг, увесь час змяняюцца пазіцыямі футбаліста на левым, як мы меркавалі, дапамагае абароне Андрей Альшанік. В сярэдзіне ўсё той же Роман Гаев. Альшаніку не пашчасціла зараз. І Вольга Цярэшка паказвае першае папярэджанне у сённяшнім двубоі 13-му нумару супернікаў абаронцы Сергею Вадзяновічу. Сапраўды даволі жорстка сустрэў ён Альшаніка. Ну і што там? Вынайдуць удар, але там абаронцы прымаюць на сябе. Два адбоі было у Валны, але добра крумкачы распачалі двума атакамі. Найбольш небяспечнымі, скажем так, атакамі, бо былі яшчэ нападзенні, пазіцыйныя разыгранні, ну і удар Дмітрия Лебедзева. Конечно, памятаем, але вось зараз акурат былі найбольшыя шансы для таго, каб адкрыць лік у сённяшнім двубоі. Вы ведаеце, выклікае аптымізм сённяшнія дзеянні крумкачоў. Яны даволі агрэсіўна распачалі, часцей трымаюць мяч, ну і часцей б'юць па браме. Білі ўжо некалькі разоў, разы 3-4 менавіта ў створ брамы. Калі крумкачам удасца сёння выгуляць гэты матч, то яны наўпрост зараз выйдуць на першае месца ў турнірнай табліцы. Філіпу Рудзіку трэба быць уважлівым, ззаді яго паціскаюць. Жданок. Альшанік не паспее, на жаль, не паспее. За бакавой выкідвае Вадзяновіч. Вось такія хуткасці. Жвава гуляюць каманды. А Павел Баскакаў трапляе ў становішча па-за гульнёю. Ну, ведаеце, што ў складзе Валны Пінск. Два футбалісты, былых футбалісты крумкачоў. Это Павел Баскакаў, які зараз на поле пад 28-м нумарам. Ну, і яшчэ Кирилл Алексеян, які сёння знаходзіцца ў запасе. Вот и все! Быстрей! Да. Денис! Хтосьці сказаў Денису Кавалевічу прабей, ён прабіў, але так нягегла, мяч не тое, што блізка з брамы увогуле пайшоў туды да кутняга. Іван Санько, які сёння ўжо дэбютаваў у двубоі супраць каманды «Нафтан», і каманда НФК Крумкачы перамагла ў тым матчы, які, правда, праходзіў на штучным газоне з лікам 1-0. Парушэнне правіла, але Вольга не показвае жоўтую картку
Крумкачу вугля на невялікая аматарка караць футбалістаў адразу папярэджаннямі ці чырвонымі карткамі. Есть! Серый! Рома! Рома, одного еще сюда! Антон! Антон, 13 того! Далёка, але ведаеце, бачыце, як небяспечна. І далі прабіць крумкачы футбалістам валны. Справа ў тым, што у гэтым сезоне якраз Крумка вельмі часта прапускае са стандартаў, таму што не дапільноўвае футбалістаў суперніка, каманды суперніка ў сваёй штрафной, калі тыя б'юць альбо галавою, альбо нізам. Яцкевіч, няма становішча па-за гульнёй. Лебедзеў, што прыдумае? Далёка аддае на Жданка. І Дмітрый праб'е ці не? Ну, прабіў так не моцна, левай нагою і ў падзенні. Супернікі адбіліся. Нападнік Віталькі Бук зараз там змагаўся за мяч і адваяваў яго у суперніка. Заута будзе выкідваць. Ну, в дадзены момант капітан Артём Татарэвіч. Віталькі Бук, дарэчы, карэнны пінчук, абарыген. Там выхоўваўся ў гэтай пінскай школе і зараз выступае за каманду свайго роднага гораду. Ну, Санько мы памятаем, вельмі добра згуляў у матчы з Нафтанам, захаваў сваю браму сухою, кідаўся як тыгр, як гаворыцца, ну і заваяваў сімпатыі, конечно, у галоўнага трэнера Сергея Кузьмініча. Ай-яй-яй, далёка адпусціў мяч. Становішча небяспечнае было ў гэтым моманце. Першым нагу паставіў на нагу суперніка, на жаль, футбаліст Крумкачоў Сергей Лынько. Ён атрымлівае жоўтую картку. Так, гэта не 33 нумар быў зараз у гэтым моменце, а Сергей Лынько, нападнік. Парушыў правіла, атрымаў жоўтую картку. Другое папярэджанне ў сённяшнім матчы на 14-й хвіліне. Беги, сделай! Паша, исполните, пожалуйста, а? Давай, разобрались быстрее! Ну, тут такая агрэсіўная гульня пайшла. У каго першым здадуць нервы, хто першым прапусціць, таму будзе цяжэй, зразумела. Жданок спяшаецца за мячом, але, зразумела, не дапусціць Татарэвіч яго да гэтага самага мяча ад сваёй брамы. Будзе прабіваць Станіслаў Ляцко, альбо аддаваць партнёру, расійскаму легіянеру Валовіку пад другім нумарам. Сёння гуляе Алексей, як і заўсёды, дарэчы. Хорош, сейчас хорош. Сейчас хорош. Долго не было кому отдать, сейчас хорош. Тири! Зарабекаў, расійскі легіянер, выхаванец Тамбоўскай школы футболу. Іскандар, 24 гады яму. Вось акурат былы футбаліст Крумкачоў Павел Баскакаў будзе падаваць з правага флангу кутні. Зноў стандарт, трэба быць вельмі уважлівымі. Бачыце, што робіцца? Далі прабіць, але добра, што заблакавалі своечасова. Ну, прыгожа. Яцкевіч аддае Лебедзеву. Праўда, Дмітрый за гэты мяч не зачапіўся. Не прыняў яго. Ну што ж, так трывала селі на пляцоўку перад штрафной футбалісты Валны, перад штрафной суперніка, і трэба неяк выкідваць мяч далей, як зараз, але ўсё ж такі аут. Даля! Устраивайте сейчас! Вторым касанием сразу диагональ. Видел туда?
Все гэта не вельмі ўпэўнена. Вось калі ласка удар нізам, Санько бачыў гэты мяч і кінуўся за ім ужо. Але добра, што заблакавалі. Тут становішча па-за гульнёй павінна было быць. 15 нумар супернікаў знаходзіўся менавіта у офсайдзе, але мяч ён не атрымаў, мяч паляцеў значна вышэй. Так, што зараз атрымаецца у Крумкачоў? Лебедзеў памыляецца. Кібук. Некая мітусня зноў у абароне у Крумкачоў. Не ведаю, як там разбіраюць гульні хлопцы Сергея Кузьмініча, але, ведаеце, абарона вельмі хісткая. Самае хісткае, бадай, месца у складзе Крумкачоў. Ніяк не могуць, часта не могуць разабрацца. Калі, зразумела, полностью цалая команда обороняется, то там пройти тяжко. Але вось калі такие суперники растягивают оборону, то там уже начинается неразберыха. Но тем не менее, зараз вольная простора перед Андреем Альшаніком. Яцкевич становішся па-за гульнёю, на жаль, спінаю стаяў да супернікаў нападнік Крумкачоў і не заўважыў, што яны выйшлі крыху наперад. Шмат гуляюць супернікі сёння галавою. Часам трапна, часам не. Вадзяновіч, абаронца, пайшоў наперад на Кібука. І там ужо адсунуў суперніка у бок. Вернулись, Пулечка! Опаздываем! Сергей Лынько, здаецца, мяч пакінуў межы поля са сваёй вратарскай. Это Романгаю, прабачце, быў са сваёй вратарскай. Іван Санько выбівае мяч у поле. Яцкевич сёння актыўны. Сёлета ён правёў уже 2 мячы. Але да галядораў Крумкачоў мы яшчэ вернемся. Такі, ведаеце, напружаная цішыня на стадыёне. Жданок аддае направа, там Лебедзеў апынуўся. А вот выкидывае Жданок. Лебедзеў. Яцкевич не дацягваецца да мяча, а да каляткі гэты мяч не далятае. Тым не менш, застаецца гульня ў Крумкачоў, а вось зараз памылку дапускае Романгаю, вяртаецца на свою полову поля. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зачапіліся шипами адно за аднаго Віталь Кібук і Романгаю. Нецензурное слово сказал менавіта Віталь Кібук. В гэтым моменце Романгаю промаўчаў. Ольга Цярэшка на сярэдзіне першага тайму паспешвае футбалістаў, каб яны хутчэй уводзілі мяч і не чакалі. Вядомы расійскі рэфері Мікалай Леўнікаў, калі быў запрошаны кіраваць дэпартаментам судзейства ды інспектавання Асацыяцыі Беларускай федэрацыі футболу, упершыню выпусціў Ольгу з лініі ў поле. І яе дэбют у якасці галоўнага арбітра прыйшоўся акурат на таварыскі матч зборных. З перахопам нядрэнна пакуль у Крумкачоў атрымліваецца. Яцкевич. И передача выдатная на колядку. Михаил, на жаль, пробил низом. И ну просто Брамкара. Конечно, тут не майстерство Брамкара, тут помылка
і няякасныя дзеянні, адсутнасць у гэтым дадзеным моманце майстэрства у Михаила Каляткі. Хаця ён біў падзенне і просто, ведаеце, тут не пашанцавала яму, скажем так, на гэтай 23-й хвіліне першага тайму. Вось бачыце, Лебедзеў, Калятка мелі ўжо рэальныя шансы, каб адкрыць лік. Пакуль крумкачы лепей выглядаюць у гэтым сэнсе, у сэнсе небяспечных атак і удараў у створ брамы. Крумкачы галоўны мінулы матч згулялі ў Гомлі 2 тыдні таму, пра што я казаў, зазнаўшы паразу ў Гомлі ад рэчыцкага Спартака спадарожніка 1-2. І ў мінулыя выходныя, калі іншыя клубы першы і другой ліг праводзілі двубоі 1-32 фіналу Кубка краіны, правялі таварыскі матч супраць Вікторыі з Мар'інай Горкі. Раз, два, сюда, перевод! Есть двое ждали уже, прием! Конечно, лепей было б згуляць Легко выигрывают тебя, з лідарам групы Б другой лігі і ўсяго 3-го дывізіёну петракаўскім Шахцёрам, але каманда з Говельшчыны часова адхілена ад афіцыйных двубояў з-за выпадку каронавірусу ў калектыве. І добра, што хутка, літаральна ў пару дзён удалося дамовіцца хоць з Мар'інагорскім клубам, які ідзе ў сярэдзіне турнірнай табліцы. Ну вось зараз пашанцавала менавіта крумкачам. Магутны удар галавою пасля кутняга зрабіў Артём Татарэвіч, капітан каманды. Зноў жа узгадваем, што у крумкачоў праблемы з абаронай сваёй брамы пасля стандартаў. Быццам бы ў сярэдзіне штрафной пляцоўкі шмат футбалістаў, але неяк прыбіваюць сапернікі. Михаил Калятка бяжыць, але не ўбяжыць, конечно, ад 13-го нумара супернікаў Сергея Вадзяновіча. Той адбірае мяч, але выбівае яго за бакавую лінію на аут. Правільна, Жданку. Лепей наперад Жданку, чым назад Лебедзеву. Ну і вось зараз зноў сапануліся футбалісты. Ольга Цярэшка показывае і папярэджвае Михаила Калятку. Але адпраўляе Михаила на сваю лаўку запасных. Пакуль каманда ў 10 крумкачы. Штосьці з Михаилом Каляткам не так, з яго амуніцыяй, напэўна. Тут трэба быць уважлівым. Михаил вяртаецца. Не ведаю, што яго там было. Нешта з трусамі ці з кашуляй. Михаил Калятка зараз зноў на полі. Не ведаю, як для Сергея Кузьмініча, наколькі паказальным быў гэты матч, бо ўсё ж такі Шахцёр, як я казаў, лідар групы Б другой лігі, ну і ўвогуле ўсяго турніру ў 3-м дывізіёне паводле набраных пунктаў. А вось Вікторыя з Мар'інай Горкі ў сярэдзіне турнірнай табліцы групы Б. Не далетае мяч да Лебедзева, калі б даляцеў, напэўна, было б больш небяспечна. Жданок не аддаў трапна, але мяч астаецца у крумкачоў. Філіп Рудзік і удар галавою не атрымаўся. Яшчэ адзін удар, а это ўвогуле. Лепей было б не біць сходу, можа быць, Сергею Лынько. У крумкачоў наладзіліся такія серыйныя галіадоры. У першых 3 матчах чэмпіянату нязменна вызначаўся Дмітрый Лебедзеў, потым заціх. Пазней праз 0-4 ад гомельскага лакаматыву ў 2 турах запар мячы забіваў Константин Казакоў. Ну і 6-7 туры сталіся галявымі для Александра Яцкевіча.
Хто визначиться сёння, пакуль матэматычна пралічыць не ўдалося, зразумела, і цяжка, але застаецца толькі чакаць. У гэтым чэмпіянаце крумкачы аднойчы не здолелі ўзяць браму суперніка, футбалістам валны ў 3 матчах не ўдалося вызначыцца. Ну і букмекеры аддавалі яўную перавагу сёння крумкачам. Жданок прабіў бы, можа быць, было б так лепей. Лёша! А Лебедзев Половить никто не может! хоць і прабіў, але зусім не ў той бок. Лёша, нельзя сюда низа! Дык вось вална у 3 матчах з 7 тураў папярэдніх не здолела вызначыцца. Альбо саступала, альбо згуляла ў нічыю 0-0. Але на дадзены момант каманды суседствуюць у турнірнай табліцы. Толькі крумкачы 4-я, вална 5-я і падзяляюць гэтыя клубы 3 пункты. Мулькевіч. Крумкачоў, зразумела, спакойней, калі такія не зусім трапныя перадачы ідуць пра штрафную пляцоўку, мяч пролетае праз яе. Ну, але вось, калі раптам супернік атрымае мяч перад брамаю каманды, ён можа і адкрыць лік. Трэба быць вельмі уважлівым, не проста бегаць, а можа дзейнічаць па гульцы кожнаму. Такая, калі казаць баскетбольную мовою, у крумкачоў не персанальная абарона, а зонная. Так вось крумкачы 4-я, вална 5-я, хіба што у Мінчукоў розніца праведзеных і прапушчаных мячоў 13-8, а ў Палішукоў яна адмоўная 10-11. Увогуле дзіўная сітуацыя. За валною ідзе дзяржынскі Арсенал, у якога таксама -1. На 5-м месцы Арсенал. Паглядзім зараз атаку Філіпа Рудзіка. Так. Да, высока ўзняў нагу супернік. Павел Баскако атрымлівае жоўтую картку. 28 нумар крумкачоў на 30-й хвіліне, 31-й хвіліне другого тайму. І другое папярэджанне у каманды Вална Пінск. Не ведаю, ці пункт гэта Дмітрия Лебедзева. Так оно і ёсць, як ён казаў у адной інтэрв'ю, што калі бліжэй да штрафной, то прабівае Рудзік, калі далей, то прабіваю я. Значыць, Філіп мае трохі навык, не ведаю, трохі ці нармальны навык у гэтай сітуацыі. Менавіта ягоная зараз кропка на поле. 7-й нумар крумкачоў рыхтуецца прабіць. Ці атрымаецца па-роналдаўскі? Ой-ой-ой-ой-ой. Нешта там не дамовіўся супернікам, відаць, хацеў паміж ног футбалістаў, што стаяць у сценцы, аддаць суперніку. Ну, тыя не схібілі. Вось, калі ласка, вось она, атака, калі ласка. Вось она. Вось пра што я казаў. Это вельмі дрэнна, это вельмі непрыемна. Увогуле чыстым пакінулі перад сваёй пляцоўкаю футболистов Крумкачоў, футболистов Валны. Яны разыгралі ў 3 хады становішча і адкрылі лік у сённяшнім матчы. Шкада. Ужо маглі б крумкачы весці 3-0, а яны саступаюць 0-1. Так, шкада. Добра. Можа, крумкачы прыстрэлююцца зараз. Жданок. Калі б удалося хутка адгуляць гэты мяч, было б, канешне, лепей і распачаць усё ад старту. Ад роўнага ліку Альшанік змясціўся ў цэнтр са свайго левага флангу, аддаў направа. Ну што, зараз галоўнае... Браму НХК Крумкачы забіў.
Номер 11 Денис Ковалевич. Ось акурат Ковалевич пробив у кут, не так, як б'ють футболісти Надо, спокойнее. Крумкачов на опрост. Обиходиться без попередження Ольга Терешка Хорош, Макс, хорош. для футболіста Крумкачов. Настроєння добре. Волна, на жаль, вийшла наперед. Нет, да, давай, бегай. Да неправильно, серый, блин. Ну, може, переживемо ніяк. Альшанік, давайте, хлопці, давайте, активній. Лебедєв отримав м'яч, але без перспективи атаки. Колядка на лівому фланзі. Альшанік. Лебедєв, що придумаємо? Так вельми щільно тут. Видать, там справа і у центрі стоять футболісти Крумкачова. Тут поміж сопку розгулюють Альшанік і Колядка. Бачите, яка простора. Не поспівають вертатися футболісти Крумкачова до своєї штрафної. Фух, зараз пошанцювала. Де удар такий був. Не вельми небезпечний. Точный пас. Спокойно. Быстрее. Да. Не, ну волне прогуливать увогуле никуда не годится. Диагональ, быстрее. При всім при тим, що команди сусідів турнірної таблиці Вот и все. у Крумкачова перевага у особистих зустрічах. Артем, Артем, ты все время там бабка. А бачите, вони по колю дадений момент убиваються, принаймні після пропущеного м'яча. Ты уже видишь, тебе пойдет. Глянь сюда, что ты быстро, раз, два, и все. Что тут? Пауза, Сергей, пауза. Место! Можно! Ну далеко, добре, що далеко. Навряд чи проб'ють зараз футболісти волни, відтискають їх господарі поля від своєї штрафної. І ті, правда, покуль не помиляються. Глядіться, тримають м'яч у собі. Путній удар з лівого флангу будуть подавати гості сьогоднішнього матчу. Ось ситуація дивна, за волною йде Дзержинський Арсенал, у якого так само -1 у турнірній таблиці. Але у 7-й Ліди +4, у 8-й Ворші наступних суперників Крумкачов +3, а у 10-й Гомлі увогуле +7. Хіба що гараджане Камільчуки провели на матч менш за гэтых своїх суперників. Леша, Леша, І паводле страчених увогуле стоять на 6-м місці. Это только третий двубой суперников у межах чемпионата в Беларуси. У минулом году у обеих сустречах Колядка, зараз поглядим, перемоги отримували Крумкачи. Альшанік. Альшанік, передача у центр, гол! Гол! Ну нарешті відгулялися! Нарешті Крумкачи. Нарешті команда Крумкачи грамотно, письменно згуляла у нападении, розтягнула оборону волны, что просто ты не убивали соперника. Так. Волны Пинск забил Александр Яцкевич. Влез номер 98. Александр Яцкевич. Александр. Александр Яцкевич! Невероятно. В минулом чемпионате 1 мяч, а у сёлета у 8 турах 3 мячи у Яцкевича. Вось он згадал, хлопец, что такое гулять у нападении. Ну и партнеры, конечно, подсказывают гулять добро. В минулом туры Яцкевич, памятаете, проявил индивидуальное мастерство, пройшов по левому фланзе
і правіў мяч у браму дзяржынскага Арсенала. Ну а зараз ён яго добра ўбачыў Андрэй Альшанік і аддаў перадачу, пасля якой нельга было не забіць. Перад пустою брамой стаяў Яцкевіч, і выдатна, што не было там, не здарылася становішча па-за гульнёй, але мяч лічыцца зараз вышэй пасля удару аўтара першага гола ў сённяшнім матчы 11-го нумара супернікаў Дзяніса Кавалевіча. Калятка. Ось зноў Яцкевіч, зараз ён справа, і злева. Пакрыўдзіўся Дмітрий Лебедзеў на Андрэя Альшаніка і так выказаўся: ты што, мяне ігнаруеш ці што? Ну, але я на баку зараз ведаць Альшаніка. Ён хацеў хутчэй, там адкрываўся акурат Яцкевіч, а Лебедзеў быў у сталым становішчы, не рухаўся нікуды і быў спінаю да брамы суперніка. Памылка. Шмат невымушаных памылак сёння зараз яна на рахунку Дмітрия Жданка. А гэта выпала ў атаку Валны. 28 нумар Павел Баскакаў зараз на правым фланзе. Бачыце, як удаецца. Ну, трэба больш уважліва глядзець. Трэба апярэджваць суперніка, а не чакаць, пакуль ён праб'е, і блакаваць гэтыя ўдары. Муля! Муля, ноги! Середину быстро вот закрой! Калятка. Альшанік не дацягваецца да мяча, злуюцца футбалісты, раздражняюцца, але не час яшчэ злавацца, тым больш, што ўсё ж такі 1-1, а не 0-1. І другі тайм, які звычайна, пра што не казалася не раз, крумкачы праводзяць больш агрэсіўна, больш магутна, можна распачаць са стартавай раўнавагі, але Калятка зараз з мячом. Перадача направо, Яцкевич! Яцкевич! Яцкевич 2-0! Амаль становішча, як і при першым праведзеным мячы крумкачамі, толькі зараз перадачу даваў не Андрэй Альшанік, а Михаил Калятка. Ну як цудоўна, глядзіце, як цудоўна Яцкевич адчувае гол, адчувае мяч, пасля якога можна правесці яго. Чацвёрты гол Александра Яцкевича ў гэтым чэмпіянаце ў 8 турах. Яшчэ Александр Яцкевич! Александр! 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 Александр Яцкевич! Ведаеце, наколькі упаў настрой пасля праведзенага, пасля таго, як супернік адкрыў лік, і наколькі ўзнёслы ён зараз, натхнёны. Зараз пачынаюць нервавацца супернікі. Галоўны трэнер наших гостей Вадим Белянко. Ён выходзіць за тэхнічную зону. Арбітр, чацвёрты дапаможца суддзі Віталь Полтаржыцкі увесь час вяртае яго ў тэхнічную зону, але пасля менавіта гэтага году Вадим Белянко Все, нормально, но снять, смотри где! яшчэ больш пачаў хвалявацца. І пачынаюць хвалявацца пры нападзенні футбалісту у чырвонай форме, капітан каманды Татаревич. Ну, конечно, тут трэба хваліць і Яцкевіча, але таксама і, конечно ж, тых, хто аддаваў перадачу гэтаму нападніку перадачы. 2-1. За некалькі хвілінаў да заканчэння першага тайму на карысць футбалістаў Крумкачоў. НФК Крумкачы, парушэнне правілаў, застаецца мяч у гаспадароў поля. Дык вось, на чым я перарваўся перад першым яшчэ голам. Гэта будзе ёсць трэці двубой супернікаў у чэмпіянатах краіны. У мінулым годзе яны сустракаліся ўпершыню. Крумкачы выгулялі 1-0 у Пінску і 2-0 у Менску. Ну, яшчэ быў адзін міжсезонны спарринг паміж гэтымі камандамі у лютым 2020-га. Ён адбыўся у манежы Акадэміі футболу і закончыўся ў нічыю 1-1. Калятка не паспявае да мяча. За час, што прайшоў пасля мінулага 7-га туру, крумкачы даведаліся пра свайго суперніка ў 1/16 фіналу Кубка Беларусі. Стала вядома, што наша каманда згуляе тут на алімпійскім супраць менскага Дынама, якое сенсацыйна перамаглі крумкачы ў 2016-м. Лебедзеў
Пробивае нятрапна. Хорошо, Дима, хорошо! Перамаглі Дынамо ў 2016 свой першы год у найвышэйшай лігі з лікам 4-1 на стадыёне футбольнага клубу Менску ў межах найвышэйшай лігі. Праўда, у другім коле саступілі 0-5. На наступны 2017 год з крайняй пакуль сезону у элітным дывізіёне для кромкачоў каманды абмяняліся перамогамі, і такім чынам у афіцыйным супрацьстаянні паміж клубамі пакуль баланс 2-2. Але у таварыскім матчы мінчукі, я маю на ўвазе кромкачы, конечно, і ты мінчукі, перамаглі дынамаўцаў Менску. Так што яшчэ невядома, хто стане уладальнікам пуцёўкі ў 1/8 фіналу з гэтай пары. Ці каманда найвышэйшай, ці каманда першай лігі. Валне прыйшлося гуляць матч 1/32 фіналу, адрозненне ад кромкачоў, і пінчукі атрымалі пераканальную перамогу ў Альшанах з лікам 3-0. А ў 1/16 фінала яны прымуць мазырскую Славію. Спокойно! Ай-яй-яй, уважливо, уважливо. Не дать пробить соперникам. Ну, То же самое сделали, что они. ну дрэнна, что я скажу. Першая замена в сегодняшнем матче зараз адбудзецца. Минутка, Паша, внимание! Даюць пробить соперникам. А ты карыстаешься. Гол бранного футбольного клуба «Кромкачи» забил гулец номер 9 Искандар Зарабеков. Ну, Зарабекову дали До пробить. основного часу першого тайма додадзена мінімум 1 хвилина. Вельмі шкада, што не датрымалі. Ну, можа быць, гэта і лепей. Внимательно! По людям, по людям! Оборона, яшчэ раз падкрэсліваю, самае слабое месца у кромкачоў на дадзены момант. Пауза! Пауза! Гаяў зараз першым на мячы. 1 хвіліна была дададзеная Вольгай Церэшка да першага тайму, і яна ўжо скончылася. Каманда накіроўваецца у распранальні. Шкада, чакаем 15 хвілінаў перапынку, і потым сустрэнемся ў другім тайме. Вельмі спадзяемся з найлепшымі шансамі на перамогу у гаспадароў поля кромкачоў. Матч цікавы, 4 мячы ў першай палове сустрэчы. Не ведаю, колькі будзе ў другой, але кромкачы павінны перамагчы. Дай Бог, да сустрэчы праз перапынак.
Другі тайм Макс Лайн, першая ліга чэмпіянату Беларусі па футболе. Крумкачы, Менск, Вална, Пінск. Пасля першай паловы сустрэчы 2-2. Спачатку госці выйшлі наперад. Адзначым замену замест Дмітрия Мулькевича, 27-го нумара, выходзіць 25-й нумар Кирилл Алексеян, былы футболіст Крумкачоў. Выйшлі наперад спачатку футболісты Валны. Денис Ковалевич адкрыў лік. Затым два мячы Александра Яцкевича вывели у лідары. Замена в складе ФК «Волна». Ну і, на жаль, на Поле покинул гулец номер 27 Дмитрий Мулькевич. удаўся трапны удар. На поле вышел гулец номер 25 Кирилл Алексеянов. Расійскому легіянеру Полішукоў. 2-2. Распачаўся другі тайм. Дмитрий Жданок. Памылка при ударе наперад Сергея Лынько, 30-го нумара команды Крумкачы. Назову склады командаў. У Крумкачоў заменаў пакуль не адбылося. У футболістаў Валны, вы бачылі, выйшаў на поле Кирилл Алексеян. У браме у Валны сёння Станіслав Ляцко. Крумкачы атакуюць Лынько наперад. Там нікому не ўдалося прабіць по браме супернікаў. Станіслав Ляцко, 19-гадовы брамнік, абараняе апошні рубеж футболістаў, якія гуляюць сёння ў чырвонай форме. Далей у абароне Алексей Воловик, другі нумар. Артем Татаревич, капітан каманды под 4-м нумаром. По абаронцы сёння номінальны зноў жа Денис Ковалевич, 11-й нумар. Павел Баскаков, 28-й нумар. 77-й Максим Грачыха. Нападники Виталий Кибук, 15-й нумар. Антон Зямков, 19-й. Дмитрий Мулькевич, 27-й. Галоўны тренер команды Вадим Беленко. Ну і ўсцяж паціскаюць супернікаў госці, вымушаюць памыляцца, як зараз Іван Санько ледзь не страціў мяч пасля таго, як імкнуўся яго выбіць у поле. Склад каманды НФК Крумкачы. Іван Санько у браме. Номінальны абаронца Роман Гаев. Па абаронцы 7-й у Гаева, 20-й нумар. У Філіпа Рудзіка 7-й Михаил Калятка, 8-й нумар. Дмитрий Лебедев, 13-й. Андрей Альшаник, 15-й. Виталий Лихтин, 18-й. У Сергея Козейки 33-й нумар. У Дмитрия Жданка 54-й. Вось, калі ласка, знову памылка. Ну, добра выратавалі становішча. Нават праз крананне, праз рыкашэт мяч паляцеў на кутні, але ну, зноў, ведаеце, нейкія абарончыя дзеянні Крумкачоў выклікаюць вялікія пытанні. Галоўны тренер команды Сергей Кузьминич. Баскаков падае мяч з левага флангу атакі. Уважліва, вельмі уважліва трэба. І далей у поле Лебедеву трэба зрабіць. Далей прабіў бы адразу. Ну, мяч заблукаў у нагах па абаронцы Крумкачоў. І добра, што нічога з гэтага не вынайшлі супернікі. Альшанік на левым фланзе сёння шмат рухаецца і наперадзе дапамагае, і ззаді да Жданка мяч не дайшоў, не убачыў Альшанік свайго партнёра, так далёка аддаў яму, зразумела, Жданок свае
немаладыя па футбольных мерках гады не мог дацягнуцца і дабегчы да гэтага мяча. Дома! Дома! 5 хвілін прайшло з пачатку другой паловы сустрэчы. Крумкачы Вална, нічыя 2-2. Крумке трэба перамагаць. Зараз чацвёртая пазіцыя, яны пакуль апусціліся. Ну, чаму так доўга даюць прайсці з мячом Кавалевічу? Чаму яго не трымаюць? Зараз аут, все ж таки, ні кут не будзе. Баскакаў на Дзямкова. Толькі не парушаць тут правіла ў гэтай небяспечнай зоне. Зноў налева Жданок добра атрымлівае мяч. А Лебедзеў што зробіць? Лебедзеў зноў не змог абысці суперніка. Што Ліхцін думае? Што Ліхцін выдумляе? Папярэджвае суперніка Вольга Цярэшка. Галоўны арбітр сённяшняга матчу рэфері ФІФА з Маладзечна. Баскакаў, які ў першым тайме атрымаў папярэджанне ад Вольгі Цярэшкі, зараз разгульвае гэты стандарт, штрафны удар, але вельмі няўдала. Перамудрылі футбалісты Валны. Аут са сваёй паловы поля. Сергей Лынько гэта зробіць, выкідваюць мяч. Рудзік налева. Ай-яй-яй, вось сюды на Жданка трэба было бы. Лебедзеў выходзіць да брамы суперніка і не прабівае моцна. Як шкада, ну колькі, 34-й момант, 100-соткавы момант, пры якім можна забіваць мячы сёння у Крумкачоў. Чаму Лебедзеў так проста вырашыў перакінуць лёгка брамніка, а не прабіць мацней? Ну добра, што там, правда, атрымаў траўму футбаліст Валны, занадта намагаўся ў гэтым моманце выратаваць сваю браму і атрымаў пашкоджанне. З гэтага пункту нашай каментатарскай кабіны выйшла так, што мяч проста ляцеў у самую сетку, але паспеў, на жаль, выбіць футбаліст Валны. Гэты мяч Крумкачы ўсё ж такі маюць больш шансаў перамагчы ў сённяшняй гульні, і букмекерскія разлікі, і ўвогуле больш атакаў у іх на браму суперніка, але вось абарона хібіць, вельмі хібіць абарона. Сёння у нашай каманды YouTube канал НФК Крумкачы працягвае шукаць перамогі. У сваіх трансляцыях перамогі каманды менавіта нашай. Лебедзеў. Удар галавой не атрымаўся. Ну, а Сергей Кузьмініч робіць першую замену, рыхтуе першую замену Евген Чеботаренко, які у мінулым матчы, мінулым таварыскім матчы супраць Мар'інагорскай Вікторыі упершыню выйшаў са старта пасля таго, як 8 месяцаў быў па-за гульнёю. Сур'ёзнейшая траўма была, і Сергей Кузьмініч распачынае серыю заменаў. У мінулым матчы, дарэчы, мінулым туры Кузьмініч зрабіў 5 заменаў сваёй каманды ў гульні з рэчыцкім спадарожнікам, а настаўнік Вадзім Беленко тройчы выпускаў на поле Крумкачоў, замест каго пакуль невядома. Калі ў мінулым афіцыйным матчы Евген Чеботаренко выйшаў супраць дзяржынскага Арсеналу, ведаеце, Сергей Кузьмініч не быў вельмі задаволены ягонаю гульнёю, і калі я запытаўся, Чеботаренко можна дараваць, калі ён не выступаў столькі месяцаў за каманду, але Кузьмініч заўсёды патрабавальны да сябе і да футбалістаў. Жданка, Дмітрый Жданок пакіне поле, будуць мяняць футбалісты Крумкачоў. Жданок адразу пабег у распранальню. Замена ў складзе НФК Крумкачы. Па
Оборонца напав абаронцу по Поле позиції. покинув гулець номер 54 Дмитрий Жданок. Дякую за гульню. На поле вийшов гулець номер 23 Євгеній Чоботаренко. Весткі на беларускай мове на стадыёнах это вельмі рэдка з'ява, наколькі я ведаю, так робіцца ў Жодзіне. І вось тут на САК Алімпійскі раней Леонид Бондарович, дыктар стадыёна Дынама, абвяшчаў по-беларуску, але зараз перайшоў на расійскую мову. Філіп Рудзік налево на Яцкевіча. Показвае арбітр, што становішча поза гульнёй. Мне падалося, што Яцкевіч згуляў рукою. Супакоілася крыху гульня. Ну, але я думаю, што 2-2 Крумкачоў не задаволіць. Нічыя, прынамсі. Спадзяюся, прагуляць яны сёння не дазволяць сабе. Трымаўся за мяч Ленько, Яцкевіч правым флангам, становішча поза гульнёй няма. Там партнёры не дапамагаюць, нікога няма. Яцкевіч прасунуў мяч так далёка наперад, што той пакінуў межы поля. Калі Крумкачы існуюць з 2004 года, то «Волна» была заснаваная ў 1989 годзе. З 92 года выступае ў першай і другой лігах чэмпіянату Беларусі пад назвамі «Камунальнік», «Пінск 900», а з 2006 года гуляем пад назваю «Волна». Срэбны прызёр чэмпіянату Беларусі ў першай лізе, двойчы, дарэчы, в 95 і 2009 годах. Бронзавы прызёр у першай лізе на працягу 4 сезонаў. У найвышэйшай лізе, у адрозненні ад Крумкачоў, «Волна» не выступала ні разу. Пераможца чэмпіянату Беларусі ў другой лізе ў 2016 матчы праводзіць на стадыёне са штучным пакрыццём пад той жа назваю «Волна». Чакаем. Калятка! Ай, далёка забег, і там просто яму не хапіла адлегласці. Пакінуў мяч межы поля. На тоненькага так згуляў Михаил Калятка. Вельмі складана яму было так вывернуцца, каб все ж таки прабіць па браме. Ну, знес літаральна суперніка Дзяніс Кавалевіч. Вольга Цярэшка паказвае Кавалевічу жоўтую картку. Гэта трэцяе папярэджанне у супернікаў Крумкачоў у сённяшнім матчы. Высока, далёка і нятрапна. Лідер турнірнай табліцы Смаргонь а 17-й распачала матч з Мікашэўскім гранітам на ягоным хатнім стадыёне ў Лунінцы. Ну і там не павінна быць праблемаў у першай каманды сезона. На дадзены момант, хаця па страчаных, лідаруе гомельскі Лакаматыў, бо граніт зараз мае толькі один пункт, знаходзіцца на 12-м месцы ў турнірнай табліцы з 14 удзельнікаў чэмпіянату ў першай лізе. Локомотив отстает с Маргони на 1 пункт и мае матч у запасе. Ягоным суперником у городе над Сажом сегодня будет в дадзены момент мяч праз Вольгу Цярэшку пролетел. Спрэчны мяч показывает Вольга. А тут замена. Руслан Лисакович, Руслан Лисакович выходит на поле замест Филиппа Рудзика. Замена в складе НФК Крумкачи. Гулец номер 2 Руслан Лисакович. Ну, Руслан Лисакович таки сталы гулец основного складу. Сегодня он выходит на замену.
І ён може допомогти. Ось зараз з м'ячом другий номер футболіста Крумкачи. Лебедев хоч і просить мяч часто, але вельми часто помиляється. І імкнеться пайсці в обводку, але і тут не виходить. Лебедева перша частка першого кола атрымоўвалася лепей. Замена рыхтуецца і ў нашых супернікаў. Гаев. Яцкевич. У наших суперников рыхтуется вывести на поле 88 номер Артем Куратник. Молодой футболист, 21 год ему. Ах, добрый удар. И там Яцкевич был на поготове добить коли что. Ну, вот так Крумкачи перешли на половое поле, перешли ближе до штрафного суперника. Так и треба гулять у якости господарового поля. Зараз тут близко лавка запасных суперников. Ой, добро, что далеко. Так ось наставник суперников, наставник волны пинской Вадим Беленко, альбо Беленко, так наставлял зараз резервист Артему Куратника, який вийде на поле под 88 номером. Ну, після Кутніка. Після Кутніка протягнемо эту тему. Ось зараз можна, покуль он подає Баскаков. Арбітр покуль не дозволяє. Арбітр сьогоднішнього матчу, головний суддя рефері ФІФА Ольга Терешко не дозволяє покуль замену. Баскаков. Кого-нибудь оставим. Филя! Подбор, внимание! Знову небезпечно. Добре, що м'яч трапив до Сергія Ленько. Той вибив його у поле. Лисакович. Лебедев за м'яч. Знову не відказує. Знову не трапив до його м'яч. Хоча, може, не зовсім трапнув, Лисакович віддав. Тут Лебедев винуватить нема за що. Ось так відклалася покуль заміна. Хутко пішла гульня після Кутника. Без перепинку. Ось зараз м'яч покидає межі поля. І рихтується заміна у команди «Волна Пінськ». Артем Куратник виходить на поле замість Павла Баскакова. Замена в складе ПК «Волна». Поле покинул гулец номер 28 Павел Баскаков. На поле вышел гулец номер 88 Артем Куратник. Помилки. Чеботаренко дал Лебедеву, то незадоволенный, хотя отлеглость была довольно великой его. Шутарешь! Включить Ольга Терешко. Супернику, який сапраўды разразіўся ледзь не матам, лаецца ў гэтым моменце. Ну, трэба было футболисту Крумкачеву обороняць свою браму, і пашкодзіўся сам Сергей Ленько. Это не Ленько, здаецца. Не, конечно.
есть, давай, давай, нормально. Засталіся все живыя здоровыя ў гэтым моманце пасля гэтага сутыкнення. Ну і самі футболісты Пінска выбіваюць мяч далей ад брамы гаспадароў поля. Яй-яй, все гэта вельмі бруднавата, небяспечна. Яшчэ адзін кутні, Баскакова няма. Зараз ідзе падаваць гэты мяч Кавалевіч. Разгульваць будуць. Хацелі разгульваць футболісты Волны кутні, але кінуліся да іх гаспадары поля і адмовіліся ад гэтай засеі, ад гэтай ідэі. Гульцы ў чырвонай форме. Дзямкоў нападнік. Аут выкидывае. Зарабекаў. Яшчэ адзін аут. Затрымаліся нешта госці на палове поля Крумкачоў. Няхай бы ўжо надалей выбіць, дарма, што там нікога няма. Бачыце? Бачыце, што можа быць? І зрэзкаў сваю браму ад Романа Гаева. Яшчэ адзін кутні злева, справа, злева, справа. 4 запаркутнік зараз падаюць футболісты Волны. Няўжо нельга выбіць? Просто не разумеюць. Ці так не чапляецца мяч, не падыходзіць. Ну колькі гэта можна цярпець? У першым тайме дазволілі супернікам адкрыць лік, а потым і падвоіць яго. Ну, мае на ўвазе забіць другі мяч. Пасля таго, як занадта шмат ім дазвалялі у сваёй штрафной пляцоўцы. Ось толькі зараз Альшанік нарэшце забраў мяч у суперніка, аддае Лісаковічу. Ён-то бягунчык нядрэнны, але хто там дапамагае? Там толькі калятка. Лісаковіч навешвае на штрафную пляцоўку, але не на калятку. Дык вось, выпускаючы на поле Артём Акуратніка, галоўны трэнер наших супернікаў, так я падслухаў, тут ён побач, стаіць побач лаўка запасных камандаў, паведамляў яму, што трэба трымаць не Ліхціна, ён менш небяспечны, а больш трымаць і больш напружваць, атакаваць менавіта Міхаіла Калятку. Вось ён, паводле Вадзіма Белянко, уяўляе найбольшую небяспеку для ягонай каманды. Ну што, Крумкачы, трэба трэці забіваць. Іншага выйсця няма. Лынько. Кутні будуць падаваць футболісты Крумкачоў. Бяжыць туды Міхаіл Калятка на правы фланг, на правы флажок. З пункту гледжання атакі Крумкачоў. Неладна сеў на браму, на галаву футболісту Крумкачоў мяч і паляцеў значна вышэй за браму суперніка. Працягваючы размову пра становішча каманды ў турнірнай табліцы, скажу, што Лакаматыў адстае Смаргоні на пункт, маючы гульню ў запасе. Ягоным супернікам у горадзе Ансажом сёння канкурэнт Крумкачоў наступны клуб Ворша, якая знаходзіцца паводле дадатковых паказнікаў на 8-м месцы. А ўвогуле у тым раёне па 8 пунктаў яшчэ ў ліды ды Ашмянаў БДУ. Нагадаю, гэта першы матч 8-го туру Макслайн. Стартовый матч 8-го туру Макслайн, першая ліга, чэмпіянат Беларусі по футболе. Лісаковіч таксама не вельмі ўвайшоў у гульню. Ён так бегае, але перадачы робіць не вельмі трапныя. Трымаюць Яцкевіча, але парушэнне правілаў менавіта, як вырашае Ольга Цярэшка, дапусціў нападнік Крумкачоў.
Перакрочыў свой экватар другі тайм матчу НФК Крумкачы Менск, Волна Пінск 2-2 на дадзены момант. Хоць так, Ленько выбівае мяч за межы поля. Грачышка туды далёка на Сергея Ладяновича. Яшчэ одна замена рыхтуецца у, толькі я не заўважу, 4 ці 5, рыхтуецца у нашых супернікаў. 14 нумар Андрей Михальчук збіраецца выйсці на поле. Ну, бачыце, вот што это робіцца? Ну як так? Возможно, съесть пробил, возможно, съесть пробил. Андрею Михальчуку 23 гады сёлета исполнилось 1 красавіка. Дрэнна Крумкачоў сёння з перахопленнем, про гэта я казаў у першым тайме. Становішча па-за гульнёю, і зараз Вольга Цярэшка дазваляе выйсці на поле Михальчуку, нападніку, замест Віталія Кібука. Замена по позиции. Замена в складе ФК «Волна». Давай. Поле покидает гулец номер 15 Виталий Кибук. На поле выходит гулец номер 14 Андрей Михальчук. Ще раз нагадаю, команди поділяються у турнірній таблиці 3 пункти. Бо я знаю, нічия, коли вона здариться, звісно, буде лепей виглядати менавіта для Волны, чим хатня для Крумкачоў. Ну, такий невеликий спад у чемпіонаті. Це не значить, що Крумкачи заимели большие проблемы с виконанням своєї мети, з осуществленням своєї мети виходу в найвищу лігу. Все буде добре, тільки загуляли б, знову загуляв би Дмитрий Лебедев. Тут шайби. Ось тільки що свіжий футболіст Артем Куратник вийшов на поле і так жорстко зустрів Сергія Ленько. П'яте попередження сьогодні у наших суперників команди Волна Пінск. Олександр Яцкевич становиться поза гульнёю знову. Мог би бачити, що він стоїть ближче до брами Волни. Після капітана команди 4-го номера Артема Татаревича, який зараз буде пробивати цей вольний удар. Зямков. Лисакович мяч не забрав у його. Ну, знову небезпека. Татарников. У нас мяч! Она еще в нашу сторону говорит! Вольга Цярэшка показала становішча штрафны удар, но, відаць, гэтае парушэнне сапраўды быццам бы зачапіў суперніка футболіст Крумкачоў, але парушэнне, відаць, было гэта крыху раней. Вадим Беленко вельмі незадаволены, показваючы, што мяч-то быў у футболістаў
Волны, але, відаць, парушэнне было раней, і Вольга Цярэшка была значна бліжэй за настаўніка Волны да гэтага моманту. Пенальці не прызначаны, на шчасце для нас. Але ўсё гэта не ўпэўнена. То бок, як гулялі крумкачы ў першым тайме, у другім яны выступаюць горш. Ну і зноў жа не забіраюць, не сустракаюць блізка супернікаў гаспадары поля, даючы ім набліжацца да штрафной пляцоўкі больш вольна. Ось і зараз мяч пакідае межы поля, а аут будуць выкідваць гульцы ў чырвонай форме. Зноў арбітр аддае мяч футбалістам крумкачоў, зноў Вольга была блізка да гэтага моманту. Спрачацца цяжка, мы ўсе далей ад тых падзеяў, што адбываецца ля штрафной і ў штрафной пляцоўцы крумкачоў. Яцкевіча мяч не ўдалося атрымаць. Лебедзеў падціскае суперніка, але таксама не забірае ў яго мяч. Шмат свісткоў пайшло. За гэта можна атрымаць і чырвоную картку, ведаеце. Так. На жаль, Іван Санько атрымлівае наўпроставае выдаленне. У гэтым моманце футбалісты крумкачоў застаюцца ў 10, а на поле выйдзе, напэўна, Валер Фамічоў. Тут так бы як не было наўпростага выхаду ў ногі. Ну, але так прыгожа кульгануўся футбаліст Волны, што у Вольхі Цярэшкі не заставалася думак нават про тое, што рабіць у гэтым моманце. Фол апошняй надзеі. Здарыўся Іван Санько, рабіў усё, што мог. Сёння дзякую за гульню. Валерый Фамічоў выходзіць на поле замест Івана Санько. Ну а хто пакіне газон з палявых гульцоў, зараз паглядзім. І небяспечны штрафны Волна праб'е. Сергей Лынько заменіць Валер Фамічоў. Так, Андрей Ильшаник побег сюда меняться, але Сергей Кузьминич скажет: не тебе, Андрей. Ну что ж, литерально на линии штрафной пляцоўкі знаходится мяч, каля яго 9 номер Зарабекаў и 11 Поле покидает гулец номер 30 Сергей Лынько. Дякую за гульню. На поле выходит гулец номер 88 Валерий Фамічоў, брамнік. Як мне падаецца, калі гэты момант вытрымаем, то дацягнем до конца гульні хаця б з гэтым нічыйным вынікам, а можа удасца яшчэ і забіць. І 5-я замена рыхтуецца у Волны. Ну што ж, Валер Фамічоў, увага, сценка, увага ўсім футбалістам. Абы што. Ковалевич забивает этот мяч рикошетом. Фамічоў кинулся в один бок. Гол браму НФК Крумкачи забил гулец номер 11. Гулец номер 11 Денис Ковалевич. Да, відавочны склад у Крумкачоў. Трэці матч запар. Не ідзе гульня у команды. Заключную замену забили футболисты Волны. Замест Сергея Водяновича на поле вышел Мирослав Хлебосолов. Замена в складе ФК Волна. Поле покинул гулец номер 13 Сергей Водянович. На поле вышел гулец номер 10 Мирослав
Хлебосос. Хлебосолов. Акция, кричи, внимательно! Мирослав Хлебосолов гуляў у мінулым матчы валны ад самага старту да 67-й хвіліны, потым быў заменены Ціхаміровым. Гэта малодшы сын з футбольнай дынастыі нарадзінца Баранавіча Андрэя Хлебосолова. І старэйшы брат у яго гуляў у футбол Дмітрый, нападнік 4-й на сёння каманды групы А другой лігі Баранавіч. Вось так. Малодшы гуляе ў першай лізе, а старэйшы дывізіёнам ніжэй. Каму што дала прырода і каму што дала ўдача. Ну яшчэ не канец гульні, кромкачы яшчэ маюць магчымасць прынамсі зраўняць вынік. Пайшлі сутыкненні. З трох матчаў, якія выклікалі асабліва нездавальненне Сергея Кузьмініча, адзін все ж таки быў выгуляны Иди сюда, быстрее! у дзяржынскага арсенала тут на полі спартова-аздараўленчага комплекса «Алімпійскі». І замена рыхтуецца у кромкачоў. Поле пакідае 33-й нумар Сергея Казека. Яму на замену выходзіць 10-й Павел Расолька. А, Казек травмаваны, выбачайце. Ён прыйшоў попросить охолоджения. Покидая поле Виталий Лихтин. Павел Расолька. Замену складен ПК Кромкачи. Поле покинул гулец номер 18 Виталий Лихтин. Дякую за гульню. На поле вышел гулец номер 10 Павел Расолька. Ну, Лихтин так само крыху пачаў нервавацца, атрымаў шмат таких папярэджанняў ад арбітра Ольгі Цярэшкі, але напрошваецца ўсё ж замена Дмітрия Лебедзева. Ён шмат нервуецца, шмат бракуе ў перадачах, не атрымліваецца яго валоданне мячом сёння. Ну, у Сергея Кузьмініча, у адрозненні ад ягонага сённяшняга калегі-апанента, ёсць яшчэ прасторы для заменаў. Яцкевич, там Калятка мяч затрымаў. Расолька. Ай-яй-яй, ну не ідуць удары у Кромкачоў у гэтым моманце. Андрей Альшанік прабіў з блізкай адлегласці вельмі подчапіў мяч высока. Мяч полетел высоко. Читай! І адразу новая замена рыхтуецца ў Кромкачоў. Пётр Згурскі. 15 ліпеня яшчэ будзе 19 год. Мяч, Левуша! Отлично! Сохраняй! Давай! Кромкачы. Ну что это? Лицо ниже, креп ниже! Креп здорово! Ось Лебедев зараз у штрафной пляцоўцы суперніка, але зноў жа не прайшоў канкурэнтаў сваіх і парушэнне правілаў. Крыху больш за 5 хвілінаў да заканчэння асноўнага часу гульні. Кромкачы вална 2-3 саступаюць гаспадары поля. Ну, у выпадку, калі вална пераможа ў сённяшнім матчы, она ўсё роўна не абыдзе Кромкачоў у турнірнай табліцы паводле розніцы праведзеных і прапушчаных мячоў, але Кромка можа страціць сваё чацвёртае месца. Это, яшчэ раз нагадаю, толькі стартавы матч 8-го тура. Як згуляюць супернікі, невядома. Ну, прынамсі, яшчэ зноў жа толькі 8-й тур.
Ну і тут Ольга Терешка не дає свистка ні під час пошкодження, ні під час падіння на газон нашої гості, ні під час падіння Євген Чеботаренко. 77 номер Владислав Завадський зараз з'явиться на полі, футболісту 24 роки. Якщо застанеться один шанс на заміну у Сергія Кузьмініча. Пауза, потому что мы... Замена у складе НФК Крумкачи. Тома, он не сможет. Поле покинул гулец номер 33 Сергей Козека. Владислав Завадский. Тёма, вперед играем, ничего не придумываем. А, еще не все замены и у волны. Так, Сырок вам идет, инсайд, Сырок, командуйте. Дмитрий Тихомиров собирается выйти на поле. Вперед играй. Бачите, по 5 замен. Так, аккуратненько, без гульни у ноги. Выступили зараз футболисты Крумкачев. Сырок, отборчики там за оборону играет. Сьома замість 11-го. Замена у складе ФК Волна. Який нашкодив шмат сьогодні Крумкачам. Вийшов на поле Дмитрий. Поле покинул гулец номер 11 Денис Ковалевич. На поле вышел гулец номер 7 Дмитрий Тихомиров. 23 м'ячів сьогодні провів у браму Крумкачов Ковалевич. На жаль, недобрі успоміни про його будуть у нас на будучиню. Особливо перед двобоєм другого кола у Пінську. Ну що ж, Крумкачі зроблять висновы, зрозуміло, все ще напереді у гэтым сезоне першої ліги. Завадський порушає правила. Тёма, тебе тихо назад сюда. Кидай за голову. Уходи. Вперед играем. Часу зовсім мало, 88 хвилина. Зустріча Крумкачі не надто атакують. Суперники їх зустрікають. Вогуле футболісти у червоній формі більш активні. Зараз накривають Крумкачов і засталися більш свіжими, більш сили їх засталося. Крумкачі, на жаль, стратили агресивність у гэтым другим тайме, ближе до закінчення його. Яцкевич хоч і старається тут разом з Лебедєвим бути напереді. Але до їх м'яч покуль не доходить. Ось куди передачу? Яцкевич, ах, отгуляв би зараз назад Мирочка, ближе, Мирочка. Завадському. І вперед, тільки туди, тільки наперед. Ніяких тут розігранів, ніяких фінтов. Що це? Спокойно. Один. Да, подожди. Тормози, не тормози. Колядка дійшов допомогти своїй команді. Пойдем. Ай. Лёша, ты зачем? Ислам, внимательно. Добре, що не Кутній. Подалося, що м'яч полетів за межі поля від голови футболіста Крумкачова. 2 хвилини. Ай-яй-яй, і Фомічов помиляється. Ну, добре, що тут Гаєв пропільнував і розлічив гэты момент, і що покуль затормозив 10-й номер суперників Мирослав Хлібосолов. Але ось виход сам насам, коли ласка, і 2-4. Шмат Крумкачі виратовували матча на самому прикінці гульні. Але сьогодні тяжковато все гэта ідзе. До основного часу матча додадено як мінімум 4 хвилини.
Ну, чим гэта дапаможа крумкачам? Гуляць цяжка. Пінск абараняецца вялікай колькасцю футбалістаў, ледзь не паўкаманды адыходзіць назад, а менчукі, бачыце, памыляюцца і вымушаныя адыходзіць да сваёй штрафной пляцоўкі. Подбор, ребятки! Ирочка, играть надо, Ярослав! Шырэй, мне здаецца, трэба гуляць. Калятка, бачыце, мяч не атрымлівае, той пакідае межы поля, і аут будзе выкідваць паўабаронцы крумкачоў. Кампенсаваны час пайшоў у матчы крумкачы Вална Пінск. 2-3 прагульваюць гаспадары поля. Лебедзев зараз на левом фланзе. Да ближе! Ну что это? Две помылки запору Лебедева. Я думаю, ему трэба зрабіць сур'ёзныя высновы з сённяшняга матчу, каб выйсці ў наступным двубоі у аснове. Мог, каб зачапіўся за мяч зараз Владислав Завадскі, он заставаўся адзін перад брамаю суперніка, але мяч адскочыў ад грудзей футбаліста і, на жаль, он стаяў спінаю да валоданняў Валны. Цяжка ўсё гэта бачыць, ну зразумела, пачынае звадзіць ногі ў футбалісту Валны, яны цягнуць час. Так прынамсі заўсёды здаецца, калі каманда выгульвае і футбалісты пачынаюць валяцца. Не, ўсё нармальна, 77 нумар, жывы, Максим Грачыха. Хаця не, прашу прабачэння, ўсё ж такі пацягнуў ён мышцы. Цягліцы бядра. Выбег і адразу вярнуўся. Крумкачы не знаходзяць нічога іншага, каб парушаць правілы ў гэтыя апошнія хвіліны матчу, тым больш на сваёй палове поля. Відаць, сёння нічога ўжо не будзе. Нам трэба змірыцца з тым, што крумкачы цярпяць першае хатняе паражэнне ў сёлетнім чэмпіянаце. Правильно, жоўтую картку трэба паказаць. Нешта задоўга думае. 30 секунд, вот туда вот! Футболист Крумкачоў. Алексей Воловик, российский легионер. Туда, давай! Подбор, блин! Еще! Да, сёння шчасце мяча на апошніх хвілінах у Крумкачоў не прадбачыцца. Убрать мяч! Вообще! І бачыце, нават Лебедзев з Яцкевічам быццам разгулялі галовамі мяч, але той ўсё ж такі ўсё роўна дастаўся Валне. Апошняя атака Крумкачоў у сённяшнім двубоі. Перадача магутная. Ну, калі не ідзе, то не ідзе. Ольга Цярэшка гатовая ўжо даць фінальны свісток в заканчэнні сённяшняга матча. Я нагадаю, у першым тайме у гаспадароў поля двойчы вызначыўся Александр Яцкевіч. У супернікаў мячы правялі у першай менавіта палове двубою Дзяніс Кавалевіч і Іскандар Зарабекаў, і ў другой палове сустрэчы са штрафнога, пастаўленага на лініі штрафной пляцоўкі, пасля якога быў выдалены брамнік Іван Санько. Кавалевіч пасля рыкашэту прабіў трапна у браму суперніка. 2-3 сёння прагульваюць Крумкачы. У наступным матчы наша каманда, у наступным туры наша Дякую за підтримку, сябри. Наступний матч команда проведе 21 червня у Ворсі. 21 Чекаємо вас на Бовні. Сачите за нами у соціальних сетках. До зустрічі.
Той матч адбудзецца ў нядзелю 21 чэрвеня на гарадскім стадыёне гораду на Дняпры пры упадзенні у гэтую вялікую ракі Аршыцы. Распачнецца даволі позна, а 18 гадзіне. Вална ў суботу 20 чэрвеня прыме дзяржынскі Арсенал на сваім стадыёне а 19 гадзіне. Гэта быў рэпартаж YouTube-канала НФК Крумкачы. Мы дзякуем вам за ўвагу. Всяго найлепшага. Да пабачэння.